Краіны з самай вялікай колькасцю моў. Вітаю! Яшчэ з майго дзяцінства я размаўляю на 3 мовах. І я заўсёды думаў, што ведаць 3 мовы – гэта даволі няблага. І ўражальна, таму што большасць другіх людзей не валодае больш, чым адной мовай. Але не тут, у краіне пад назвай Папуа-Новая Гвінея. Гэта далёкая, але развіваючаяся краіна, дзе кожны чалавек валодае ад 3 до 5 мовамі. Колькі моў вы ведаеце? 3. Я размаўляю на 5 мовах. У гэтай краіне налічваецца больш за 800 моў, што робіць яе самай мульцімоўнай краінай у свеце. Большасць людзей тут жыве ў сваіх плямёнах на вяршынях гор, якія знаходзяцца даволі далёка адзін ад аднаго. Вось чаму там узнікла столькі моў. Неперакладальная гульня слоў. Паводле даследаванняў, калі чалавек валодае больш, чым адной мовай, у яго больш здаровы мозг і менш шансаў атрымаць хваробу мозга. Вы толькі уявіце, што адбываецца ў галовах людзей, якія жывуць у краіне, дзе налічваецца больш за 800 моў. Гэта быў ролік на хвілінку. Скора пабачымся зноў.